дай нам любові щодрий дар, у наших серцях пробивай, у ранку хвалим Тебе и молимся праздному всі, да змайча нам прийти туди, ці ти сам щастя для святих. Хвала Отцю нехай завжди, і Сину, і Духу разом всім. Учитель зносить за нас, і зараз, і у вічний час. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні означаємо урочистість Найсвятейшої Тройці. Жити у житті Тройці ми почали тоді, коли прийняли хрост у ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Падчас гэтай імшы просім добрага Бога за памерлых Юнцевіч Дануту, Каладзінскага Вячеслава, Вайтковіча Юрыя і ўсіх памерлых сям'і Юнцевіч, Каладзінскіх, Калошыч. Просім таксама Божай ласкі, апекі Найсвятейшай Панны Марыі і слугі Божага Айца Фабіяна, здароўя для Яўгенія, дару Духа Святога для лекараў. А каб мы маглі годна скласці Найсвятейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пані, змілуйся над нами, Пані, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Христе, змілуйся над нами, Пані, змілуйся над нами, Пані, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей.
Молимся. Боже ласкавой, що Ти спаслав на свет Своего Сына, Слово правды и Духа свячения, каб открыть людям Твою дивосную таямницу. Учеников мы, вызнаючи соправдную веру, спознали вечную хвалу Троицы и отдавали пошану одиному всемогутному Богу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги Зыходу. У тыя дні Майсей, устаўшы з самай раніцы, узышоў на гару Сінай, як загадаў яму пан, і ўзяў у рукі свае 2 каменныя табліцы, і сышоў пан у воблаку, і стаў там паблізу яго, і ён абвясціў імя пана. І прайшоў пан перад ім і ўсклікнуў: Пан, пан Бог міласэрны і літасцівы, доўгацярплівы і шматміласцівы і праўдзівы. Майсей адразу ўпаў на зямлю і пакланіўся Богу і сказаў: Калі я знайшоў падабанне ў вачах Тваіх, пане, то няхай пройдзе пан сярод нас, бо народ гэты цвёрдага карку. Даруй беззаконні нашыя і грахі нашыя, і зрабі нас спадчынай Тваёй. Гэта Слова Божие. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты, Пане, Бог Отцов наших, полный хвалы и возвеличенный навеки. Благословленное святое имя Твоей славы, хвалебное и возвеличенное навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты у святыни Твоей святой славы, прославленный и возвеличенный навеки. Благословленный Ты на троне Твоего владарства, прославленный и возвеличенный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Благословленный Ты, який бачиш глибині, який сядеш на херобинах, хвалебный и возвеличенный навеки. Благословленный Ты на скляпении неба, хвалебный и возвеличенный навеки. Имя Твое, Пане, хвалебное и возвеличенное навеки. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, радуйтеся, будьте досконалыми, сутешайтеся, будьте однодумцами, живите в спокое, и Бог любови и миру будет с вами. Витайте один одного святым поцелунком. Витают вас усе святые. Ласка Пана Иисуса Христа и любовь Бога и едность Духа Святого з усіми вами. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
быў і які прыходзіць. Алілюя, алілюя, алілюя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тобі, Пані. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго. Хто верыць у Яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны, таму што не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы адзначаем урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Нашыя браты праваслаўныя Тройцу святкуюць на 50-й дзень пасля Пасхі, а мы тыдзень пасля, нядзелю пасля Пяцідзясятніцы. Тройца спадарожнічае нам, бо мы былі ахрышчаныя ў імя Айца і Сына і Духа Святога. І калі хто-небудзь у нас запытае, у што ты верыш, мы можам сказаць яму гэтае кароткае вызнанне веры. Я веру ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Гэтую праўду мы паўтараем, калі робім знак крыжа, калі пачынаем малітву ці яе заканчваем, альбо пры іншых абставінах. Слова «тройца» няма ў Святым Пісанні. Гэтае слова ўзнікла ў рамках палемікі з ерассю. Яго выдумаў старажытнахрысціянскі пісьменнік Тертуліан. Але тры Божыя асобы узгадваюцца адначасова ў Святым Пісанні. Асабліва тады, калі Езус дае сваім апосталам наказ ісці, навучаць народы і хрысціць іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Тройца нам вядомая, гэта праўда пра Тройцу нам вядомая пры розных абразах, пры розных абставінах. Часта прапаведнікі ў сённяшняе свята ўзгадваюць, што таямніца Тройцы настолькі незразумелая, што, напрыклад, святы Аўгустын, вялікі айцец касцёла, аднойчы меў сон, той, які хацеў даследаваць Тройцу. Ён, нібыта ў сваім сне, ішоў па беразе і ўбачыў, як хлопчык выкапаў у пяску ямку на беразе мора і пераносіў ваду з мора ў гэтую ямку. І Аўгустын яму сказаў: «Немагчыма ўсю ваду змясціць у тым, што ты адкапаў». А ён кажа: «А ведаеш, Аўгустын, немагчыма ў чалавечым розуме змясціць праўду пра Тройцу і любую іншую праўду пра Бога, бо Бог дасканалы і Бог усё ведае, усё можа, а нашае чалавечае пазнанне абмежаванае». Мы спадзяёмся на Тройцу, што, дзякуючы яе ласцы, у тых сітуацыях і ў тых абставінах, калі нам не хапае святасці і праведнасці, дзякуючы Божай ласцы мы будзем падтрыманыя. І мы атрымаем тое, што нам неабходна. Але гэта не значыць, што мы павінны пакінуць свае чалавечыя намаганні і спадзявацца толькі на Бога. Іншая гісторыя пра хлопчыка і мора кажа, што аднойчы, калі на беразе мора быў адліў, і мужчына ішоў і ўбачыў хлопца, які кідаў марскіх зорак, якія засталіся пасля адліва ў мора, каб зоркі выжылі марскія. Ён яму сказаў: «Бачыш, на пляжы тысячы гэтых зорак, што ты можаш змяніць?» І хлопчык узяў наступную марскую зорку, кінуў яе ў ваду і сказаў: «Вось бачыш, я ўжо штосьці змяніў, нават гэтым сваім маленькім дзеяннем». Жыццё Тройцы асаблівае. Мы ведаем добра ікону Андрэя Рублёва, дзе прадстаўлены тры анёлы, якія сядзяць за сталом. І па цэнтры стаіць келіх, чаша. Гэтыя тры анёлы прадстаўляюць Тройцу. І адносіны Тройцы – гэта адносіны любові, там няма эгаізма.
а гэтая чаша азначае ахвяру, прынесеную за нас. Бог Айцец паслаў свайго Сына, каб Ён памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення. Бог Айцец праз свайго Сына пасылае нам Духа Святога, каб Ён нас натхняў і падказваў, аб чым маліцца і як правільна паступаць. Але Дух Святы дзейнічае ў цішыні. Таму няхай у нашым жыцці будзе шмат гэтай цішыні. У касцёле, сярод нашых абавязкаў, дома, бо Дух гаворыць тады, калі мы маўчым, калі мы гатовыя слухаць. Таму сёння мы просім добрага Бога, каб Ён падказваў нам, як жыць жыццём Святой Тройцы, жыць не толькі дзеля сябе, пазбягаць эгаізму, жыць таксама дзеля іншых. Я баяўся паміраць дзеля любові. Гэта тое вызнанне грахоў, якое кожны з нас можа паўтарыць. Просім добрага Бога, каб падказваў нам тыя шляхі, якія прывядуць нас да святасці Святой Тройцы. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Бога адзінага ў Тройцы міласэрнага і літасцівага, цярплівага і шчодрага на ласку, просім за ўсіх людзей на зямлі. Молімся за Христовы касцёл, каб з Еўхарыстыі ён чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Молімся за біскупаў і прэзбітараў, з рук якіх мы атрымліваем святую камунію, каб Христус няспынна ўмацоўваў іх сваёй ласкай. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў гэтым годзе прынялі першую святую камунію, каб яны імкнуліся жыць у ласцы і ўсё сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за тых, каго Бог адарыў ласкай паклікання, каб праз сваю сувязь з Христом і малітву яны сталі прадвеснікамі новага жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх родных, каб яны жылі надзеяй на сустрэчу з імі ў небе. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб удзел у сённяшняй урачыстасці паглыбіў нашу веру і еднасць з Христом, прысутным у нас свяцейшым сакраменце. Цябе просім. Давяраем доброму Богу нашых памерлых, асаблівым чынам Юнцевіч Дануту, Каладзінскага Вячеслава, Вайтковіч Юрыя і ўсіх памерлых сем'яў Юнцевіч, Каладзінскіх і Калошыч. Цябе просім.
Просим Божьей ласки, опеки Наисвятейшей Панны Марии и Отца Фабиана, здоровья для Евгения, даров Духа Святого для лекаря. У Тебе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы. Праз Христа, Пана нашего. Полная величия раствор, ах, вера спасшая Христа, в доме плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый Отче, кап'я став Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия раства, ах, вера спасшая Христа, в доме плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Пане наш Боже, мы звертаемся до Тебе и покорно просим, освяти наши дары и праз гэтую ахвяру учини нас самих для Тебе вечным даром. Праз Христа, Пана нашего, Пан з вами, угору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты з адзінародным Тваім Сынам і Духам Святым, адзіны Бог, адзіны Пан, не праз адзінства асобы, але праз адзінства сутнасці асобаў Тройцы. А тое, у што мы, дзякуючы Твайму адкрыццю, верым аб Тваёй славе, без адрознення вызнаем таксама аб Тваім Сыне і аб Духу Святым. Такім чынам, вызнаючы сапраўднае і вечнае боства, мы ушановуем тры Божыя асобы, адной сутнасці і роўнай велічы. Гэтую веліч праслаўляюць усе анёлы і арханёлы, херувімы і серафімы, якія не перастаюць штодзённа паўтараць у адзін голас, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Лозанна на вершинах, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары, расую Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прися хвали. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавеныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Паколькі вы сыны, паслаў Бог у вашыя сэрцы духа сына свайго, які ўсклікае Абба, Ойча. Брат Богом нашим, стань на колени, честь наивысшую, дай ему люд мирный, моцая хвяли, змовчали крыжовой, ён сам приходить у своей любови, на грех и слабость племени Адама. Бог милосердный,
Помолимся. Пане наш Боже, сакрам таки мы приняли и веру в одиного Бога в святой и неподдельной Троице. Нехай принесут нам збавление души и тела, праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, паслухайце, калі ласка, аб'явы. Учора пасля святой імшы ў нашым касцёле адбылася адарацыя найсвяцейшага сакраменту і малітва на ружанцы разам з папам рымскім і ўсім касцёлам на свеце. Дзякуй усім, хто быў прысутны. На гэтым тыдні 1 чэрвеня ў панядзелак успамін святога Юстына мучаніка, у сераду святых Караля Луангі і паплечнікаў мучанікаў, у чацвер урачыстасць найсвяцейшага цела і крыві Хрыста, а 23 гадзіне святая гадзіна. 5 чэрвеня ў пятніцу святога Баніфацыя біскупа і мучаніка, у Жацерве ў 15 гадзін гадзіна Божай міласэрнасці. Святы імшы ў панядзелак, сераду і чацвер і суботу ў 9 і ў 19, у аўторак і пятніцу ў 19. У нядзелю адбудзецца працэсія Божага цела. Запрашаем асаблівым чынам да ўдзелу першакамунійных дзяцей у белых строях. Сушыце, калі ласка, пялёсткі кветак, іх спатрэбіцца шмат, каб сыпаць перад найсвяцейшым сакраментам. Распачынаецца урачыстасць у нядзелю ў Новым Свержні святой імшой у 10 гадзін. Затым працэсія ў стоўбцы, малітва каля 4 алтароў, у Новым Свержні каля амбулаторыі, каля крыжа перад Нёманам, каля брамы званіцы і каля нашага касцёла. Закончыцца працэсія святой імшой тут у стоўбцах. Святая імша ў стоўбцах будзе ў нядзелю таксама ў 18 гадзін. На гэтым тыдні першая чацвер пятніцы і субота месяца. Першы чацвер месяца молімся па кліканнях да Божай службы. У пятніцу ушаноўваем найсвяцейшае сэрца Езуса, у суботу найсвяцейшае сэрца Панны Марыі. У Ацэдзе і Жацерве ў нядзелю імша ў 9 гадзін. Распачынаецца месяц чэрвень асаблівым чынам, калі ушаноўваем найсвяцейшае сэрца Езуса. У будні перад кожнай вячэрняй імшой чэрвеньскае набажэнства. 6 чэрвеня арганізоўваецца паездка ў Буцлаў. Ад нашага касцёла адпраўляецца аўтобус. Кошт паездкі 40 рублёў з чалавека. Паехаць могуць усе жадаючыя. Запіс на паездку праводзіцца ў ларку і ў чаце першакамунійных дзяцей. Калі ласка, вызначайцеся хутчэй з паездкай, здавайце грошы ў ларок, засталося не так шмат часу. З 15 па 20 чэрвеня ўключна пры касцёле адбудуцца канікулы з Богам, даведкі ў сястры Наталлі, падрабязнасці на афішы на дошцы аб'яў. Да 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца» для парафіі ў патрэбе, мэта якой з'яўляецца дапамога невялікім парафіяльным супольнасцям і святарам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Скарбонка на гэтую мэту змешчана пры ўваходзе. Удзячныя вам за сродкі на ўтрыманне касцёла і на рамонт парафіяльнага аўтобуса. Запрашаем усіх жадаючых у парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу а 18 гадзіне. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Помилуй наш чудотворца, стал пешими оборонца, наше зволение покажи, край наш от греха бережи.
стал піший оборонця, наше збавлення покажи, край наша лиха віражи. Побіяні наш чудотворця, став піший оборонця, наше збавлення покажи, край наша лиха віражи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугу Твоїх, які побожним івангельським життям і відданим служенням поширалися род братов і сестер в познанні ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки хвали алтара слугу Твоєго Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Про Христа Пана нашого. Амінь.